16. Університет транспорту. Осторожно, двері зачиняються. Автобус працює без кондуктора. Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Наступны прыпынак вуліца Палеская. Наступны прыпынак вуліца Палеская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Палеская. Наступны прыпынак Нікольская царква. Наступны прыпынак Нікольская царква. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Нікольская царква. Наступны прыпынак электратэхнічны завод. Наступны прыпынак электратэхнічны завод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Электратэхнічны завод. Наступны прыпынак лакаматыўнае дэпо. Наступны прыпынак лакаматыўнае дэпо. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Лакаматыўнае дэпо. Наступны прыпынак мікрараён заходні. Наступны прыпынак мікрараён заходні. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Сейчас. Мікрараён заходні. Наступны прыпынак пратэзна-артапедычны цэнтр. Наступны прыпынак пратэзна-артапедычны цэнтр. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пратэзна-артапедычны цэнтр. Наступны прыпынак вуліца Владимирова. Наступны прыпынак вуліца Владимирова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Владимирова. Наступны прыпынак сейсматэхніка. Наступны прыпынак сейсматэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Сейсматэхніка. Наступны прыпынак вуліца Сасновая. Наступны прыпынак вуліца Сасновая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Сасновая. Наступны прыпынак Стралковы тир. Наступны прыпынак Стралковы тир. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Стралковы тир. Наступны прыпынак Універсітэт Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Наступны прыпынак Універсітэт Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Універсітэт Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Наступны прыпынак гандлёвы дом Рэчыскі. Наступны прыпынак гандлёвы дом Рэчыскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Гандлёвы дом Рэчыскі. Наступны прыпынак мікрараён Рэчыскі. Наступны прыпынак мікрараён Рэчыскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Мікрараён Рэчыскі. Наступны прыпынак вуліца Косарава. Наступны прыпынак вуліца Косарава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Косарава. Наступны прыпынак вуліца 70 год БССР. Наступны прыпынак вуліца 70 год БССР. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца 70 год БССР. Наступны прыпынак МЖК Сонечны. Наступны прыпынак МЖК Сонечны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. МЖК Сонечны. Наступны прыпынак Анкадыспансер. Наступны прыпынак Анкадыспансер. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Анкадыспансер. Наступны прыпынак Медгарадок. Канцавы. Наступны прыпынак Медгарадок. Канцавы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Медгарадок. Канцавы. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.